Вітаю, вы на канале «Смак жыцця» і сёння мы гатуем стравы кожнага дня. Гэта хлеб, калі-нікалі клёцкі, яйкі і, канешне, напой. Гэта хлебны квас. Вы не знойдзеце агульнага раздзела для гэтых страў. Якуб Колас у сваёй паэме «Новая зямля» узгадвае іх у розных месцах. Але пры ўсёй прастаце меню, абяцаю, проста не будзе. Адно, брат, тут. Старацца трэба прыдбаць сваю скарынку хлеба. Ва ўсе часы хлеб займаў самае пачэснае месца на любым стале. Сёння мы спячом хлеб у больш святочным варыянце з пшанічнай мукой. Яна была раскошай у штодзённым жыцці сялянскай сям'і канца 19 стагоддзя, а менавіта гэтаму часу прысвечана паэма Якуба Коласа «Новая зямля». Каб расчыніць цеста для хлеба, скарыстаем натуральную, ужо спелую жытнюю закваску. Для актывацыі бярэм на одну частку закваскі 3 часткі вады і 3 часткі жытняй мукі. Муку і ваду абавязкова дадаём у роўнай па вазе прапорцыі. Старанна перамешваем і пазначаем алоўкам узровень закваскі, бо ад хуткасці яе росту залежыць далейшы крок. Накрываем ільняным рушніком і ставім у цёмнае цёплае месца. Калі закваска павялічыцца ўдвая, а ў нас прайшло 12 гадзін, працягнем расчыняць цеста. Нам спатрэбіцца апроч актыўнай закваскі ці ўжо рошчыны. Мука, мы ўзялі пшанічную і жытнюю, вада, алей, цёмны мёд ці цёмная патака, соль. Абмінаем рошчыну, узважваем у асобнай талерцы неабходную для замесу колькасць. Калі вы атрымалі актыўнай закваскі крышку меней за норму, далучыце да цеста ўсе астаткі са сценак міскі, дзе выспявала рошчына. Для гэтага дадайце частку запланаванай вады, а яшчэ мёд і соль. Хай усё разам распушчаецца. А мы бярем тугую рошчыну, дадаём да яе алей, размешваем, потым сыпем прасеяную пшанічную жытнюю муку, уліваем усе запланаваныя вадкасці і старанна вымешваем цеста. Пасля накрываем яго ільняным рушніком і пакідаем на паўгадзінкі адпачыць. А ў гэты час змазваем форму мяккім сметанковым маслам. Запаўняем яе не болей чым напалову. Выроўніваем змочанымі ў вадзе рукамі, каб цеста не приліпала, але не паліваем цеста. Зноўку накрываем рушніком і пакідаем на расстойку на 1, а можа і нават 4 гадзіны. Усё залежыць ад тэмпературы вашага памяшкання. Духоўку папярэдне разаграем да 250 градусаў разам з бляхай ці чугуннай патэльняй для пары. Форму з цестам ставім зверху, а на бляху ці патэльню, якія знізу, адразу ўліваем паўстакана кіпеня. Такім чынам, пара не дасць утварыцца цвёрдай скарынцы. Першыя 10 хвілін выпякаем разам з парай. Потым дастаем бляху ці патэльню з астаткамі кіпеня, тэмпературу зніжаем да 200 градусаў і працягваем выпякаць яшчэ 40 хвілінаў. Калі хочаце атрымаць блішчастую корку, падчас выпякання змажце вадой. Гатовы хлеб адразу дастаем з формы. Абавязкова пакідаем для астывання на рашотцы і толькі потым наразаем і сілкуемся. Дык дзядзька зараз стаў па крышку ў чыгунчык клёцкі кідаць з лыжкі. Клёцкі – гэта адзіная страва з бульбы, якая сустракаецца на старонках паэмы Якуба Коласа «Новая зямля». Каб прыгатаваць нашы клёцкі на вадзе, нам спатрэбіцца ачышчаная ад лупіны бульба, соль і гарачае малако. Бульбу надзіраем на дробнай тарцы. Камбайн пажадана не выкарыстоўваць, бо атрымаеце не самы лепшы смак стравы. Можна адразу і падсаліць. Перамешваем і адціскаем таркаваную бульбу над міскай амаль да сухога стану. Кладзем ужо клінкаваную бульбу ў другую міску. Калі сок крыху пастаіць, крухмал асядзе на дно. То сок зліваем і выкарыстаем у іншай страве, а крухмал дададзім да бульбы. Так нашыя клёцкі стануць крапчэйшымі. Усё перамешваем і лепім клёцкі памерам з грэцкі арэх. Гатуем ваду. Клёцкі ўкідаем менавіта ў кіпень. Пасля таго, як яны ўсплывуць, варым 7-10 хвілін на малым агні. Пры жаданні яшчэ дадаём солі. Потым можна частку вады зліць і дадаць малака, паварыць крыху з ім. А можна ўзяць гарачае малако, як гэта зрабілі мы, і забяліць клёцкі непасрэдна ў місцы. Клёцкі смачныя як з наварам, так і без яго. Сметанковае масла дадасць дадатковую смакату. Спячэ цалкоў на скавародцы. Што патрэбна для цалкоў, узгаданых у новай зямлі? Усяго 2 інгрэдыенты. Сальца і яйкі. Спачатку тонка наразаем сала і смажым яго на патэльні. Ці на скавародцы, як правільна, па-коласаўску. У новай зямлі спажываюцца абедзве назвы, бо яны сінонімы. Сальца не высмажваем да хруста. Калі яно стала празрыстым, так бы мовіць, пусціла сок, акуратна, у паўсілы разбіваем яйкі, каб не збоўтаць бялок жаўтком. Смажым на невялікім агні да гатоўнасці бялка. Такую страву звычайна елі раніцай, каб надоўга хапіла сытасці. Мука і квас
і ўся прыправа. Такі напой, як хлебны квас, адзін з найбольш старажытных і вядомых напояў сярод славян. Разнастайнасць квасаў не ведала межаў: хлебны, бурачны, фруктовы, ягадны, бярозавы. Мы з вамі прыгатуем наш напой хлебны квас згодна рэцэпту гісторыка славянскай кухні шэф-кухара Алены Мікульчык з яе кнігі «Сакрэты беларускай кухні». Скарыстаемся крамавым хлебам. Падыдзе барадзінскі. Хлеб наразаем на дробныя кавалачкі і падсмажваем без тлушчу ў духоўцы да цёмнага колеру, толькі не чорнага. З вуголля квас не атрымаецца. Падрыхтаваныя такім чынам сухары кладзем у эмалірованы посуд, зальем кіпенем і дадзім настояцца 4 і нават 6 гадзін. Пасля працэджваем. Так мы прыгатавалі сусла. Пакуль працэджваецца хлеб, рыхтуем астатнія інгрэдыенты, якія дадаму да сусла: цукар, дрожджы, ваду і муку. Спачатку расціраем дрожджы і дадаем да іх ваду. Старанна перамешваем, каб яны поўнасцю растварыліся. Цяпер збіраем нашы інгрэдыенты разам. Да сусла дадаем цукар, можна частку замяніць на мёд, разведзеныя дрожджы і муку. Вельмі добра перамешваем. Ставім у цёплае месца для ферментацыі на ноч ці на 12-14 гадзін. Прыкрываем нешчыльна, каб наш квас дыхаў. І спрабуйце на смак, каб ваша сумесь не перабрадзіла і не стала занадта кіслай. Перад тым, як разліць наш квас, у кожную бутэльку абавязкова кладзем разыначкі, роўна падзеленыя па колькасцю бутэлек. Можам дадаць мяту альбо апельсінавую скарынку, а можам нічога не дадаваць. Калі пераліваем паўгатовы квас у бутэлькі, пры жаданні можна працадзіць яшчэ раз. Але мы гэтага не рабілі, бо ашчадна разлівалі і не скаланулі асадак са дна. Бутэльку закаркоўваем і ставім у халоднае месца. Праз 3-5 дзён квас гатовы. Спадзяюся, вы не замарыліся. Смачна есці. Дзякуй за ўвагу. Далучайцеся, гатуем разам.